Я думаю, што мужчыны, некаторыя мужчыны, не ўсе, не ўмеюць считываць нормы, да, якія сёння з'яўляюцца нармальнасцю, да, як камунікаваць з жанчынай, што можна, што нельга. І не могуць проста перасекшы вось гэтую мяжу, перайсці на новы нейкі фармат камунікацыі з жанчынамі, таму што ўсіх выхоўвалі у плюс-мінус аднолькавых каштоўнасцях, у аднолькавай культуры, там, дзе жанчына гэта чалавек, якая мае іншую ролю ў параўнанні з мужчынай. Яна таксама працуе, але яна адказвае за дзяцей, яна адказвае за быт. Калі штось пайшло не так, вінавата яна, ён вінават толькі калі грошай няма. Всё астатняе вінавата яна. Ну вось і калі ты ў гэтай культуры расцеш, вельмі складана пазбавіцца багажу, які звязаны з культурным выхаваннем. Жарцікі, песні, анекдоты, все гэтыя рэчы, яны вельмі асядаюць у галаве, яны з табой жывуць усё далейшае жыццё. І мужчынам цяжка ў тым сэнсе, што яны не гатовыя змяняць вось гэтую сваю сацыялізацыю, культурную адаптацыю да новых нормаў. А жанчынам змяняць гэтыя нормы, нават калі яны былі ў падобных нормах выхаваны, даволі лёгка, таму што для іх гэта выгодна. Ім выгодна, каб іх больш паважалі, ім выгодна, каб мужчыны бралі на сябе больш хатняй працы і гэтак далей. І гэта справядліва. І гэта з'яўляецца коранем таксама феміністычнай ідэалогіі, феміністычнага разумення жыцця.